Привітанне, сябры. На жаль, даволі часта можна пабачыць такую сітуацыю, калі якая-небудзь мама на ўвесь двор павучае жыць свайго дзіцяці. І адразу робіцца прыкра і сорамна за паводзіны дарослага чалавека і з'яўляецца спачуванне да маленькага безабароннага чалавечка. Дык вось, спагнанне, дакор, папрок можна назваць адным словам ўшчуванне. Вядома, за нейкую правіннасць можна крыху і паўшчуваць, але ж не пры ўсіх. Гэтак і дарослому чалавеку робіцца няёмка, а што ўжо казаць пра малое дзіця. Дарэчы, акрамя ўшчування, можна таксама карыстацца словам «ўшчунак», што таксама абазначае пакаранне, спагнанне. Але калі ўжо вам так карціць займацца ўшчуваннем, то, калі ласка, пачніце з сябе. Ці такі вы ўжо ідэальны? Сябры, зычу, каб вашы праблемы вы вырашалі з усмешкай, а не з крыкам. Добрага настрою. Да сустрэчы.